Который год гавораць, што эканоміка ў Беларусі абваліцца, все зруйнуецца, всему конец. А яно не абвальваецца, і людзі задаюць пытанні. Вот нібыта з'ехаў 1 000 000 чалавек. Кватэры грыбуць па-страшнаму. У Віцебску цана квадратнага метра большая за $1000. У Менску няма пра што гаварыць, 2000 плюс. Ва ўсіх абласных цэнтрах рост, грыбуць жыллё. Што это за крызіс эканамічны? Што збіраецца абваліцца? Беларускі рубель апынуўся валютай мацнейшай за амерыканскі даляр. Просто цвёрды як алмаз. Беларус хрустальны сасуд. Сінгапура не Беларусь. Вот Торонто. Супер просто. Краіна для жыцця. Ну, забываюцца, канешне, пры гэтым казаць, што эканоміка утрымліваецца дзякуючы працы на вайскова-прамысловы комплекс Расіі, дапамагаюць забіваць украінцаў. Некаторыя яшчэ дурні гэтым і ганарацца. Ну і забываюцца сказаць, што эканоміка прывязана экспартам да Расіі на 70%, і калі там здарыцца крах і абвал, тут жа абвал у Беларусі. Але я не пра гэта. Прыгадайце 2008 год. Цэны на кватэры ў Менску $100 000 плюс, а тады ж вартасць даляра, ліквіднасць была зусім іншай. Просто пра той перыяд казалі, што вот у Беларусі беларускі эканамічны цуд. Магчыма, вы памятаеце, вельмі заможна жылі, і тут бабах, эканамічны крызіс. Даляр быў 2200, стаў 3000 рублёў за даляр. Імгненна, так, у пачатку 2009 года. Все пачало сыпацца, это ж быў сусветны эканамічны крызіс. Просто бурбалка лопнула, бізнесы пачалі сыпацца, асабліва завязаныя на замежжа. Далей прыгадайце 2011 год. Рублі друкавалі, грашовую масу, што просто машыны плавіліся, дым з іх шоў. Так ужо здавалася, хорошо жывем. Так ужо просто такая стабільнасць, мама дарагая. Вы помніце тэракт у метро? Даляр храпнуўся, дэвальвацыя трохразовая беларускага рубля, просто селі на 5-ю кропку. А перад гэтым здавалася, што просто дабрабыт, мама дарагая, Берліну не снілася. Ну то паглядзіце на сённяшнюю сітуацыю. Зноў робяць выгляд, што такая стабільнасць, такі дабрабыт, кватэры дарагія, все так супер. І гэта прадвеснік таго, што хутка лясне.